Привітанне-прывітанне, маё імя Кацярына Казлоўская, і сёння мы з вамі накіроўваемся на прэзентацыю новай кнігі «Алексіевіч на свабодзе». Я крыху хвалююся з-за таго, што для мяне Алексіевіч, Святлана Алексіевіч, заўсёды была з'явай у літаратуры, нават яшчэ да таго, калі ёй далі Нобелеўскую прэмію. Я абяцаю зрабіць падрабязны агляд таго, як усё пройдзе. Спадзяюся, вам будзе цікава глядзець. Заставайцеся да канца. Спасибо вам, я вас всех очень люблю. Мне интересно жить, интересно писать. Ответов четких вообще нет. Все-таки надо помнить, что есть твоя единственная жизнь. Конечно, надо быть счастливым, надо попробовать, во всяком случае, постараться. А что такое любовь для меня, да как и для всех? Это, наверное, такое утешение от Бога, чтобы не страшно было умирать. Многие из нас, на жаль, еще не дошли до вашей книжки, до ваших книжек, до вашего таленту. Але я уверена, дойдем мы, белорусы. Ведаеце, калі я сядзела на прэзентацыі, я хацела, каб моладзь пачала чытаць Алексіевіч. Калі казаць, напрыклад, пра чарнобыльскую малітву для беларусаў, гэта адна з самых актуальных тэм мне. Каб не было іншага Чарнобыля, мы павінны памятаць пра тое, што адбывалася ўжо ў нашай краіне. Усе кнігі Святланы Алексіевіч, яны яшчэ і пра то, што трэба ўмець быць шчаслівым у розных жыццёвых выпадках. На сёння, калі ты заходзіш у беларускую кнігарню, кніга Святланы Алексіевіч – гэта раскоша. З-за таго, што даволі шмат каштуе, я прапаную думаць так. Калі ты, напрыклад, набываеш пакунак чыпсаў, ты робіш інвестыцыю ў свае шчокі. А калі ты набываеш кнігу Святланы Алексіевіч, ты робіш інвестыцыю ў свой інтэлект, у свой дух, у свой розум, і мне здаецца, што гэта даволі разумная інвестыцыя. А калі вы напішаце пад відэа, якія кнігі Святланы Алексіевіч вы ўжо чыталі, альбо якія плануеце прачытаць, альбо, магчыма, у вас ёсць ужо любімая кніга, напішыце, калі ласка. Ну што, вялікі дзякуй, што даглядзелі відэа да канца, і да сустрэчы ў каментах. Бывайце!